Доброго ранку. Салют, сябри! Приємно бачить ваші заспані тварики. Ну, зараз ми розгоним рештки вашого сну цікавими фактами, жартами і любимими мультиками. Прочинайтеся хутчэй, сябры. Тим більш, що на канікулах було шмат часу виспатися. Між іншим, комусь, каб виспатися, треба прийняти адмисловую позу, а некоторые істоти, наприклад, птушки, засинають навіть у польоті. О, не може бути, Лесик. Може. І зараз я вас познайомлю з цікавими особливостями сну людей, живёл і інших істот. Так, сон чоловіка складається з некільких фаз. Дремота, після стадії повольного сну, а затим хуткий сон, коли, звичайно, уключається кіно. Под кино ты маешь на увазі тое, што мы называем снится сон? Так, ваші кольорові сни з різними сюжетами сняться менавіта у гэты час. О, і живьоли так само бачать сни? Гэта выявілі вучоныя падчас эксперыментаў. Перад сном дзеці глядзяць калыханку, а потым салодка засынаюць. А кагосьці настройвае на добры сон ковбачак чая ці цёплага малака з мёдам. Хтосьці засынае толькі з любімай цацкай, ці засынае на любімай падушцы. Жывёлы ад чалавека ў гэтым сэнсе нічым не адрозніваюцца. Так, сабакі і кошкі перад сном звычайна кружацца на месцы, каб пасля зручна уладкавацца, а хам'які і пацукі старанна чысцяцца. Шымпанзе перад сном будуе гняздо на дрэве, і пакуль дзеці маленькія, дазваляе ім пераначаваць з сабой. Як толькі малыя падрастуць, яны вучацца самі будаваць сабе ложак. Аднак спачатку з будаўніцтвам бываюць праблемы. Таму крыху падрослыя шымпанзе часта прыходзяць у ложак да матулі. Зусім як дзеці. Я ж кажу, а вось нашы з Лесікам сваякі, зайцы-белякі, у зацішных месцах рыюць норы і старанна трамбуюць снег перад сном. А некаторыя жывёлы спяць толькі ў вялікай кампаніі суродзічаў. Сапраўды, Даша, шмат якія капытныя. Тыя ж зебры, антылопы спяць не паасобку, а ў статку. Бо адчуваюць небяспеку ўначы пад адкрытым небам ад вялікіх кошак, якія звычайна палююць у цемры. Таму капытныя спяць у статку. Час ад часу адна жывёла расцягваецца на зямлі і моцна засынае. Астатнія пільнуюць яе сон. Праз некаторы час надыходзіць чарга спаць наступнай. І так, пакуль усе не выспяцца. Паспаў сам, дай паспаць другому. Праўда, сланы таксама спяць у статку. Пакуль адны адпачываюць, другія заўсёды застаюцца на варце. Вартавы перыядычна падымае велізарныя вушы і прыслухоўваецца да кожнага гуку. Менавіта так. А птушкі, калі адпраўляюцца ў вырай, спяць у палёце. О, не веру! Немагчыма адначасова ляцець і спаць. З заплюшчанымі вачамі заляціш невядома куды. А вось і не. Птушкі ляцяць чарадой. Кожныя 10-15 хвілін адна з іх накіроўваецца ў сярэдзіну чарады, расслабляецца і пачынае лунаць. Падчас сну птушку нясе паветраная плынь, якую стварае чарада. Ах, вось як у іх арганізаваны сон у палёце. Цікава, якія сны яны бачаць у палёце. А вось кажаны, напрыклад, спяць галавой уніз. Яны чапляюцца за столь у пячорах ці ў закінутых пабудовах і спяць. Ха-ха, гэта ж так нязручна спаць уніз галавой. А кажанам хоць бы што. Дарэчы, тыя ж кажаны, што жывуць на тэрыторыі нашай краіны, зіму праводзяць у спячцы. Ой, колькі дзіўных звычак спаць. У сярэдзіне статка, у палёце, уніз галавой, ці стоячы, як гэта робіць конь. А вось гэта міф. Конь не спіць стоячы. Стоячы ён толькі дрэмле. Каб выспацца, конь кладзецца на бок. А калі моцна засне, конь бачыць сны і нават можа храпці. Нішто сабе! Каб добра адпачыць, каню дастаткова 3 гадзін сну на баку. А чалавеку патрэбна менш за 8 гадзін. Так, Даша. Што ж, мы пазнаёміліся са звычкамі спаць некаторых жывёл. А зараз давайце глядзець мульцік. Ох, не доглядзелі! Хутка ўбачым працяг, сябры.
Табе падабаецца чабурашка, Кася? О, ён такі добры і шчыры трапіў да нас з цёплай сонечнай краіны, дзе растуць апельсіны. Але ў фотры заўважце. Ага, можа, чабурашку і ўзімку ў нас не холодна было б. Думаю, не. І як цікава было б яму ўпершыню ўбачыць паўночнае ззянне. Прапаную, сябры, віртуальнае падарожжа на поўнач. Ура! Ядзім! У мінулым, назіраючы за паўночным ззяннем, ісландцы думалі, што на небе тануюць эльфы. Ой, як прыгожа! А саамам, якія жывуць на поўначы Расіі, Швецыі, Фінляндыі, паўночнае ззянне падавалася іскрамі пасля ўзмаху лісінага хваста. Насамрэч, паўночнае ззянне – гэта свячэнне ў атмасферы. Так, атмасферная аптычная з'ява. Быццам сакрэт нейкага фокусніка. Толькі гэты сакрэт зараз рассакрэцілі вучоныя. Ух, а чароўную прыгажосць можна ўбачыць толькі на поўначы. У асноўным паўночнае, ці як яго называюць, палярнае ззянне узнікае паблізу магнітных палюсоў зямлі. На поўначы Расіі, у Нарвегіі, Канадзе. А таксама ў Швецыі, Ісландыі і Фінляндыі. Адным словам, у краінах паблізу палярнага круга. Шкада, там узімку, напэўна, нясцерпна холодна. А туды не абавязкова ехаць узімку, Кася. А калі? А каб на свае вочы ўбачыць паўночнае ззянне? З'яўленне палярнага ззяння залежыць не ад сезону, а ад сонечных бур. І бывае нават улетку. Ой, як добра! Бо лютага холаду я вельмі баюся. Лепшы час для палявання з верасня да канца сакавіка. Пры гэтым ярчэй за ўсё неба палае з поўначы да 3 гадзін ночы. Надзвычай прыгожая з'ява. Фантастыка! Я рады, што вам спадабалася наша віртуальнае падарожжа ў мясціны, дзе можна ўбачыць палярнае ззянне. Не толькі нам, Лесік, але і чабурашку спадабалася. Давайте хутчэй глядзець працяг мульціка. Глядзім, сябры! Будавалі, нарэшце пабудавалі. Між іншым, даволі хутка пабудавалі дом. Яшчэ і пасябравалі. Кампанія, заўважу, даволі разнашэрстная, але пасябравалі. А зараз я буду вас здзіўляць рэкардсменам па хуткасці пад вадой. Знаёмцеся, самая хуткая рыба на нашай планеце. Ой, якая дзіўная! О, з эфектнай грывай! Гэта не грыва, а плаўнік, напэўна. Так, плаўнік нібы ветразь. Адсюль і назва самай хуткай рыбы – паруснік. Паруснік! Паруснік – гэта рыба-драпежнік. Яна развівае хуткасць да 100 кіламетраў у гадзіну. Так хутка машыны мчаць толькі па загараднай трасе. Ой, а які востры гэты паруснік! Нібы меч! Драпежнік адразу відаць, такой лепш не сустракацца. Цікава, а ветразь ёй не перашкаджае хутка плыць? Пры хуткім плаванні ветразь складаецца і прыбіраецца ў спецыяльны жолаб на спіне. Нічога сабе! Як самалёт прыбірае закрылкі, так паруснік прыбірае свой ветразь. Канструктар, а не рыба. Цікава, якія памеры ў парусніка. Памеры, Даша, уражваюць. Дарослы паруснік вырастае ў даўжыню больш за 3 метры і важыць каля 100 кілаграмаў. Як маторная лодка! Ведаеце, дзе водзіцца самая хуткая на свеце рыба? Дзе, Лесік? У трапічных, субтрапічных і ўмераных водах усіх акіянаў. Уф, добра, што далёка ад нас. Бо ад яе ў вадзе не ўратуйся. Дагоніць са сваімі 100 кіламетрамі ў гадзіну. Уразіў Лесік паруснікам рэкардсменам па хуткасці вадзе. На гэта я і разлічваў. А зараз давайце глядзець мульцік. Што ж, сябры, прыйшоў час развітвацца. Радаснага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Багатага на прыемныя сюрпрызы. І добрыя адзнакі. А мы сустрэнемся з вамі зранку У нашым добраранку!